Контент-план – адваротняя сувязь з клієнтамі, інфармаванне пра падзеі. Базавы набор транспартных кампаній у сацыяльных сетках. Клієнт разумее, дзе і як набыць квіткі, чаму трэба купляць транспартную карту, а ў ідэале тегае кантору у сторіас, маючы сталую эмацыйную сувязь да бренда. Гэта стандарт сервісу і базавае правіла. Калі ты не беларускі чыноўнік, калі ласка, адведзіце дзяцей ад экрану, каб не сапсаваць ім пачуццё здаровага густу. У гэтым відэа вас накрые працы лепшых ідэолагаў краіны. Для пачатку пабачым старонкі здаровага чалавека. Згодна з ідэямі новага урбанізму, грамадскі транспарт канкуруе за пасажыраў якасцю сэрвіса, брэндам, зручнасцю перевозак. Тым самым ён часткова вызваляе дарогі для бізнеса і дастаўкі. Менавіта таму еўрапейскія краіны інвестуюць туды шалёныя кошты. А ліврэя, брэнд і SMM – самы просты і танны элемент такой палітыкі. А гэта старонкі ідэолагаў Белай Русі. Магілёў облаўтотранс, 1337 падпісантаў. Да прыклада, у горадзе жыве больш за 400 000 чалавек. Што яны тут пішуць? Лідер на рынке транспартных услуг Магілёўскай обласці. Вядома, таму што дзяржаўная манаполія. Але што мы бачым на канале? Республиканская общественно-политическая акция «Беларусь одиная», приуроченная к Дню народного единства, проходит в Белорусско-Российском университете. Цікава, як гэта інфармацыя павязана з транспартнымі перевозкамі. Не ведаю. Наступны пост. К Дню народного единства профсоюзная организация Осиповичского филиала «Автопарк номер 19» организовала и провела среди членов профсоюзного комитета турнир по шашкам. Троллейбус горит, да и хуй с ним, у меня осталось... Турнір по шашкам. Дзе розклад руху? Чаму не выехаў тралейбус на лінію? Ці ёсць у Магілёве адзіная транспартная карта для тралейбусаў і аўтобусаў? Мы не ведаем. Зноўку шашачны турнір, і калі зараз адкрываць гэту старонку, там вельмі багата рэпостаў Пула Першага, ОНТ, Азарёнка і гэтак далей. Што яшчэ? Мы вместе, мы единое. Бачыце, які мітинг. Мы за бацьку. Усё, што трэба ведаць пра грамадскі транспарт горада Магілёва. Акрамя яўна палітычных, такіх пролукашэнкаўскіх пастоў, кожную раніцу можна пабачыць цудоўныя адкрыткі. Доброе утро. Главное в жизни здоровье. И все, ну и солнышко побольше. Ставьте падабайку, калі в сваім жыцці вам трэба побольш сонейка. Чалавек, які адказвае за развіццё соцсетак, робіць даволі багата рэпостаў. І ось адзін з них. С юбилеем, Александр Григорьевич. Могилев Ньюс. І ведаеце, што мы бачым? Першае ўзгадванне за багата тыдняў працы гэтага канала называется «Внимание пассажиров» в связи с открытием движения по улице Островского и Пушкинского проспекта изменится расписание движения по будням и выходным дням. А ведаеце што? Самае цікава, што гэта інфармацыя мае першую крыніцу не ў Магілёв облаўтотрансе, які менавіта і займаецца перевозкамі, аўтобусамі, тралейбусамі і гэтак далей. Гэта з пабліка Магілёв мой горад. То бок фактычна яны сваю функцыю не выконваюць. Галоўнае павіншаваць так званага бацьку з днём народзінаў. Что еще? В рамках республиканской акции «Соберем портфель вместе» в Могилеве состоялся яркий и запоминающийся праздник под названием, кавычки открываются, «Здравствуй, школа», кавычки закрываются. Мы белорусы! Ну, это была радость, я эту поклёвку Прабачце за вялікую колькасць расійскай мовы ў гэтым роліку, але тут ёсць яшчэ і такая цытата.
дай каждому дню шанс стать твоим лучшим днем в твоей жизни. Вядома, яны лічаць, што гэта цытата Марка Твена. Якая контент-стратегія? Депутат Палаты прадстаўнікоў віншуе з арэхава-хлебным спасам. Поджелудочная железа исцелена полностью. Аллилуйя. Больше нет панкреатита, больше нет диабета, больше нет этой болезни. Што яшчэ можна пабачыць на старонкі Магілёў облаўтатранса, дык гэта ябацінг з самім Сашай Саладухай. Паглядзіце, наколькі шчаслівыя твары, яны разам, яны за бацьку. І самае галоўнае, што тут шчаслівы Саша Саладуха. Напішыце ў каментарах, якія думкі зараз мае вось гэты мужчына, які апынуўся разам з беларускай зоркай у адным кадры, і ці ўсё ў яго ў жыцці добра. Сакрэт татальнага крынжа ў тым, што асноўны кліент грамадскага транспарта Беларусі – вертыкаль улады, якая пасля шоку 2020 года абрабляе свае душэўныя раны чырвона-зялёнымі анушамі замест падарожніка. І ведаеце што? Им гэта не дапамагае. Бодрость, решительность, смелость, молодость. В день рождения Белорусского республиканского союза молодежи желаем вам новых интересных идей, творческих инициатив, успехов, вдохновения и праздничного настроения. Нічым не адрозніваецца і старонка Гомеля облаўтатранса, яны кажуць, што яны буйнейшы перевозчык Гомельскай обласці. Вядома, што у нас няма деманапалізацыі гэтага бізнеса, ён фактычна дзяржаўны, асабліва, што датычыцца гарадскіх перевозак. І што мы бачым? Зноў, трудовой калектив філіала автобусны парк номер 1 на праздничном шествии и митинге, посвященном Дню независимости республики. Нагадываю, что Лукашенко придумал свой фейковый День незалежности Республики Беларусь, який ввогуле не адпавядае абсолютно ніяким гістарычным фактам. Амаль усе телеграм-каналы, сацыяльныя сеткі дзяржаўных прадпрыемств – гэта такая падставачка для рэпостаў вядомага ўсім тэлеграм-каналу Пул Первого. Пул Першага яго вядзе Наталія Эйсмонт, такая вельмі вялікая шанавальніца Лукашэнкі, саўдзельніца ў забойствах. І бачыце, Гомель облавтотранс. Што мы бачым? Новыя аўтобусы, мы бачым штосьці цікавае пра гісторыю Гомеля і яго транспарта. Мы бачим прибытие первого на парад. Белорусы встречают. Сегодня представители ОАО «Гомель облавтотранс» приняли участие в праздничном митинге на Кургане Славы. Я думаю, что яшчэ одна функция социальных сеток транспортных компаний у тым, что показать, вядома, першаму і Наталі Эйсмонт, якая чытае, напэўна, ўсе гэтыя телеграм-каналы, што праца ідэалагічная ў прадпрыемстве вядзецца, і што не трэба атрымліваць па шапкі дырэктару. Таму бачана, што тут поезд памяці, яшчэ нейкія такія дзеды ваявалі, ведаеце, вось, ну не толькі дзеды, тут і бабуля нейкая ветеранка ёсць. Еще правила поведения на воде. Купаться разрешается в специально отведенных для этого местах. Якое дачыненне купання на воде мае да грамадскага транспорта? Да абсолютно ніякога. Адзінае, што асвод дзяржаўнае прадпрыемства, дзяржаўная служба, што дзяржаўная служба насамрэч і Гомель облаўтотранс. Таму яны, так бы мовіць, абменьваюцца трафікам. А што ж Інстаграм? Ну, напрыклад, ёсць транспартнае прадпрыемства Менска, у якім жыве 2 мільёна чалавек, і 3384 вырашылі падпісацца на іх старонку. І тут той же самы карнавал любві да прэзідэнта, помніка Леніну, як бачыце, розных цікавых прафсаюзных мерапрыемств. Але тут можна знайти на 15 таких постов
сапраўды карысную інфармацыю пра транспартную карту. Цікавага яна такога дызайна, даволі сучаснага. Пішыце ў каментарах, ці падабаецца вам такі дызайн, і чаму ў Беларусі Лукашэнкі такія праблемы з дызайнам, на вашу думку. Але што ідзе далей? Фоткі калектыва. Ці, напрыклад, сустрэліся з чыноўнікамі, і яны ім распавялі, як правільна жыць. Як сабраць дзіця ў школу? Не ў школу, а в уздаровительны лагер. Бачыце, не раіцца даваць дзіцёнку ў лагер мабільны тэлефон ці дарагое адзенне. Цікава, чаму? Ці ёсць такі прафсаюзны флешмоб сабраць дзіця ў школу. Гэта вельмі цікавая і важная інфармацыя для транспартнай сістэмы 2-мільённага горада. Чарговая чырвона-зялёная ануча, рейф, велазабег, за бацьку і гэтак далей. Бачыце, нават нейкія спаборніцтвы на спартовыя дасягненні. Жыццё б'е ключом. Галоўнае, каб не гаечным і не па галаве такіх людзей. Хаця, самі пішыце ў каментарах. Диалоговая площадка 30 суверенных лет прошла в Московском районе. Ось калектыў Мінсктранса сабраўся адсвяткаваць 30годдзю улады Лукашэнкі. Усе беларусы ведаюць, што добравольна туды ніхто не ходзіць, і у нас у школах нават дзверы зачынялі на замкі звонку, каб людзі не пакідалі такія мерапрыемствы. Незалежнасць Беларусі яны адлічваюць ад прыхода Лукашэнкі да ўладу. Вы можаце пабачыць гэта шчаслівыя твары. Менавіта пра гэта распавядае Інстаграм Мінстранса. Што яшчэ тут такога цікавага? Бачна, што ім жыць не сумна. А што там міжгародні транспарт? Да прыкладу, украінская чыгунка пасля рэформы стварыла не проста адзін з галоўных брэндаў краіны, але вывела камунікацыю з кліентамі на новы ўзровень. Маркетынгавая праса ў іх настолькі ўдалая, што паспяхова адкрыліся і працуюць брэндавыя крамы з фірмовымі сувенірамі, адзеннем і гэтак далей. А што наша беларуская чыгунка? Пры прыродна вялікай колькасці фанатаў гэтага віда транспарту у іх няма афіцыйнай старонкі в Інстаграм. А што Тэлеграм? Не ведаю, ці траўмаваць вас зноўку рэпостамі з каналаў Наташы Эйсманд, але у канторе працуе яўна больш за 7,5 тысяч чалавек. Ідэолагі яўна не дапрацавалі прымусовую падпіску. Усе, хто мае досвед дзяржаўных устаноў, разумее, пра што я кажу. Рэжым Лукашэнкі стварыў працоўныя месцы для горшых СММ-спецыялістаў на планеце, бо толькі капіталістычны захад ацэньвае эфектыўную працу, а ў іх яна свая, з блэкджэкам, ментамі і Сашай Саладухай. Да новых сустрэч!